ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Час, який у житті чоловіка ёсць ягоным сябрам, нам падпавядае о тым, што ўжо маем 4-ю нядзелю Великага посту. Нядзелю, якая нас набліжае да таямніцы жыцця Ісуса Христа на зямлі, таямніцы Яго мукі, таямніцы Яго з мёртвых паўстання. І все гэта мы таксама дасвячаем, жывучы на зямлі, слухаючы Божае Слово. Сёння Jesús гаворыць аб тым, што Ён ёсць тым Божым святлом, без якога чалавек у гэтым жыцці адчувае сябе духоўна незрачым, то значыць сляпым. Сённяшняе Евангелие, якое мы пачуем, Евангелие спаткання Jesúsa Христа з чалавекам ад свайго нараджэння незрачым, гаворыць нам аб тым, што не толькі Ён быў незрачым, але яшчэ больш незрачымі былі тыя, якія былі побач Яго. Іх там было шмат. Калі слухаемся сённяшняе Евангелие, то зразумеем, што адначасова і мы ў сваім жыцці, вельмі часта маючы магчымасць бачыць, так напраўда не бачым. Не бачым таго, што это Бог этого чалавека нам у нашым жыцці нам дае нам магчымасць з гэтым чалавекам размаўляць, яго пазнаваць. Не бачым тым моманце, калі кагосьці асуджаем, не бачым тым моманце, калі кагосьці ненавідзім, не бачым, калі можа год, 2-3 у родным доме бацькоўскім не былі, брат з сястрой не размаўляе. Такіх не ведаючых, маючых вочы, шмат сярод нас ёсць. І дзякуй Богу, што мы гэта як-то чуем, прызнаём. Дзякуй Богу тое, што Jesús за нас кіруе гэта сённяшняе слово, дае нам магчымасць адзыскаць гэты зрок духоўны, каб тую таямніцу, да якой нас набліжае час Великага посту, таямніцу з мёртвых паўстання Божага Сына, мы убачылі ў сваім жыцці, у сваіх душах. За ўсё тое, што нас ад Бога аддаляе, не дае магчымасць нам адчуваць Яго прысутнасць у нашым жыцці, перапросім Яго жалем у наших сэрцах. Эту ахвяру алтара нашай супольнай малітве даручаем Пану Богу в інтэнцыі кожнага з нас, в інтэнцыі нашай парафіі, усіх справаў, якія у ёй адбываюцца, нам і Богу знаных. Спавядаемся Богу усімагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя віна, моя вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую, заўсёды Панну Марію, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага.
Нехай змилуется над нами Бог Усемагутный, и, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Боже, а Ты праз Своего Сына с предвечное Слово яднаешь с собою род человечий. Дай, просим, каб со широй данностью и живою верой люд христианский шел насустрач великодным святам. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе володарец у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання першої книги Самуэля. У тыя дні Пан сказал Самуэлю: «Наполни рог свой алеем и иди. Я посылаю тебе до Есея з Бетлеема, бо я знайшоў сабе караля між сынамі ягонымі». Калі яны ўвайшлі, ён убачыў Эліява і сказаў: «Сапраўды перад Панам гэта памазанік ягоны». І сказаў Пан Самуэлю: «Не зважай ні на аблічча яго, ні на ягоны высокі рост, бо я адкінуў яго. Я не гляджу, як глядзяць людзі, бо чалавек бачыць тое, што на відавоку, а Пан заглядае ў сэрца». Нарэшце Есей прывёў да Самуэля сваіх 7 сыноў і сказаў Самуэль Есею: «Пан нікога з іх не выбраў». І сказаў Самуэль Есею: «Ці гэта ўсе твае сыны?» Той адказаў: «Застаўся яшчэ малодшы, ён пасвіць авечак». І сказаў Самуэль Есею: «Пашлі, каб прывялі яго, бо не сядзем за стол, пакуль не прыйдзе». Тады Есей паслаў па Давіда і прывялі яго. Ён быў руды, меў прыгожыя вочы і прывабны выгляд. І сказаў Пан: «Устань і намасці яго, бо гэта ён». Тады Самуэль прынёс рог з алеем і намасціў яго між братоў ягоных, і дух Пана сышоў на Давіда пасля таго дня. Гэта Слова Божае. Пан пастырь мой, не буду медь нестачи. Пан пастырь мой, не буду медь нестачи. Пан пастырь мой, ни в чым не буду медь нестачи. Ён дазваляе спачываць мне на зялёных пашах, да водаў спакойных вядзе мяне. Ён душу маю поживляе. Пан пастырь мой, не буду медь нестачи. Накіроўвае мяне на сцежкі справядлівасці, дзеля імя свайго. Калі нават пайду далінай смяротнага ценю, не буду баяцца зла, бо ты са мною.
Твой жезл и Твой посох мяне сутяшают. Пан пастырь мой, не буду медь нестачи. Ты стол для мяне накрываешь на вачах моих ворогов. Намажь своиш голову мою аллеем, келих мой переполненный. Пан пастырь мой, не буду медь нестачи. Сапраўды добрыня и милосердность Твоя будут со мною во все дни життя моего. И поселюся я в доме Пана на долгие дни. Пан пастырь мой, не буду медь нестачи. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцаў. Браты, калісьці вы былі цемрай, а цяпер вы святло ў Пану. Паступайце, як дзеці святла, бо плод святла ёсць ва ўсялякай дабрыні, справядлівасці і праўдзе. Імкніцеся да таго, што даспадобы Богу. Не бярыце ўдзел у бясплённых справах цемры, а лепш выкрывайце іх, бо пра тое, што яны робяць патаемна, нават сорамна казаць. А ўсё, што выкрываецца праз святло, становіцца яўным, бо ўсё, што становіцца яўным, ёсць святло. Таму сказана: «Прачніся, які спіш, і ўваскрэсні з мёртвых, і Хрыстус асвятліць цябе». Гэта Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие, хвала Тебе, Слово Божие. Я святло свету, кажа Пан, кто пойде за мною, буде медь святло життя. Хвала Тебе, Слово Божие. Pan z wami. Słowo Świętego Ewangelii powodle Jana. У той час, праходзячы, Езус убачыў чалавека сляпога ад нараджэння. І вучні ягоныя спыталіся ў яго, кажучы: «Рабі, скажы нам, хто зграшыў, ён ці бацькі ягоныя, што ён сляпым нарадзіўся?» Езус даў ім такі адказ: «Ні ён не зграшыў, ні бацькі ягоныя, але сталася гэта дзеля таго, каб праз яго выявіліся справы Божыя. Пакуль дзень, нам трэба рабіць справы таго, хто паслаў мяне. Надыходзіць ноч, калі ніхто не можа рабіць. Пакуль я на свеце, я святло свету». Сказаўшы гэта, ён плюнуў на зямлю, зрабіў са сліннай гразь і памазаў гэтаю гразю вочы сляпому і сказаў яму: «Ідзі і абмыйся ў купальні Сілаам», што перакладаецца «пасланы». Той пайшоў, абмыўся і вярнуўся відушчы.
А суседзі і тыя, хто бачыў яго раней жабраком, казалі: «Ці не той гэта, які сядзеў і жабраваў?» Адны казалі: «Гэта ён», іншыя: «Не то, да яго падобны». А ён сам казаў: «Гэта я». Тады пыталіся ў яго: «Як жа адкрыліся твае вочы?» Той адказаў: «Чалавек, якога завуць Езус, зрабіў гразь, памазаў мае вочы і сказаў мне: «Ідзі ў Салам і абмыйся». Я пайшоў, абмыўся і стаў бачыць. І казалі яму: «А дзе ён?» Ён адказаў: «Я не ведаю». І павялі яго што нядаўна быў сляпы, да фарысеяў. У той дзень, калі Езус зрабіў гразь і адкрыў яму вочы, быў шабат. Фарысеі зноў пыталіся ў яго, як ён стаў бачыць. Ён жа сказаў ім: «Гразь паклаў мне на вочы. Я абмыўся і бачу». Тады некаторыя з фарысеяў казалі: «Не ад Бога гэты чалавек, бо не захоўвае шабату». Іншыя казалі: «То як чалавек грэшны можа чыніць такія цуды?» І падзяліліся яны. Зноў кажуць сляпому: «А ты што кажаш пра яго? Бо ён адкрыў табе вочы». Той адказаў: «Гэта прарок». Аднак юдэі не паверылі, што ён быў сляпы і стаў бачыць, пакуль не паклікалі бацькоў таго, які стаў відушчым. Яны спыталіся ў іх, кажучы: «Гэта ваш сын, пра якога кажаце, што нарадзіўся сляпым? Як жа ён цяпер бачыць?» Бацькі ягоныя адказалі: «Мы ведаем, што гэта наш сын, і што ён нарадзіўся сляпым. Але якім чынам ён цяпер бачыць, не ведаем. І хто адкрыў яму вочы, не ведаем. Спытайцеся у яго самого. Ён дарослы, хай сам пра сябе кажа». Так адказалі бацькі ягоныя, таму што баяліся юдэяў, бо юдэі ўжо змовіліся адлучыць іх ад сінагогі, кожнага, хто вызнае Езуса за Месію. Вось таму бацькі ягоныя і казалі: «Ён дарослы, спытайцеся ў яго самого». Тады другі раз паклікалі чалавека, які быў сляпы, і сказалі яму: «Аддай хвалу Богу. Мы ведаем, што той чалавек грэшнік». Ён адказаў ім: «Ці грэшнік ён, не ведаю. Аднак ведаю, што я быў сляпы, а цяпер я бачу». Зноў сказалі яму: «Што зрабіў ён з табою? Як ён адкрыў табе вочы?» Ён адказаў ім: «Я ўжо вам казаў, а вы не слухалі. Навошта зноў хочаце пачуць? Хіба і вы хочаце стаць ягонымі вучнямі?» Яны зневажалі яго і казалі: «Ты ягоны вучань, а мы вучні Майсея. Мы ведаем, што Майсей размаўляў з Богам, а вось той адкуль мы не ведаем». І адказаў ім гэты чалавек: «Менавіта гэта і дзіўна, што вы не ведаеце, адкуль ён. А ён адкрыў мне вочы. Мы ведаем, што Бог не слухае грэшнікаў.
а таго, хто пабожны і выконвае ягоную волю, таго слухае. Адвеку не было чутно, хто адкрыў вочы сляпому ад нараджэння. Калі б ён не быў ад Бога, нічога не мог бы зрабіць. Тады сказалі яму ў адказ: «У грахах ты ўвесь нарадзіўся, і ты яшчэ нас вучыш». І выгналі яго прэч. Езус жа пачуў, што выгналі яго прэч, зноў знайшоў яго і сказаў: «Ці верыш ты у Сына Чалавечага?» Той адказаў: «А хто гэта ёсць, Пане, каб я ў яго паверыў?» Езус сказаў яму: «Ты ўжо бачыў яго. Гэта той, хто з табою гаворыць». Езус жа адказаў: «Веру, Пане», і пакланіўся яму. І сказаў Езус: «На суд прыйшоў я у гэты свет, каб невідушчыя бачылі, а відушчыя сталі сляпымі». Пачулі гэта некаторыя з фарысеяў, якія былі з ім, і пыталіся ў яго: «Няўжо ж і мы сляпыя?» Езус адказаў ім: «Калі б вы былі сляпымі, не мелі б граху. Але цяпер, кажаце, бачым. Так і застаецца грэх ваш на вас». Гэта слова Пана. Як я казав на початку, триває час Великого посту, і кожну неділю Великого посту нам треба пам'ятати, щоб його більш глибей пережити так, як сьогоднішнє Євангеліє говорить у світлі Божого Слова. Першу неділю Ісус був на пустині, быў спакушаны злым духам. Другая нядзеля – гэта нядзеля гары Табор, перамянення перад вучнямі, уяўляе сваю боскасць. Трэцяя нядзеля спатыкаецца самарытанкаю. Жанчынай, якую ўсе асуджалі, якой пагарджалі, з якой ніхто не хацеў мець ніякіх справаў. Адным словам, грэшніцай, і яна ад гэтага жыцця таксама змучылася. Як мы памятаем, у Евангеліі гаворыцца аб тым, што пасля спаткання з Езусам яе жыццё зусім мяняецца. Усё, што было да гэтага, неважна, нават заставляе свой збан з вадою, па якую прыйшла ў тую пору, калі ніхто да студні не прыходзіць, бо людзей, можа, стыдзілася, сароміла, ўсё. І ідзе за Езусам, ідзе да людзей і гаворыць аб тым, што спаткала Месію Божага. У Хрысце прызнала збаўцу света і свайго асабістага збаўцу. І кожнае спатканне з Хрыстом, тое асабістае спатканне, якое адбываецца у нашых у сэрцах, яно збаўляе чалавека. Так як гэта сёння здарылася з чалавекам сляпым ад нараджэння. І гаворыць Евангелие, і он сам пра сябе гаворыць: ад нараджэння я сляпы. І ніколі не было, не чуў я аб тым, каб чалавеку ад нараджэння сляпому хтосьці мог адкрыць вочы. То якія думкі былі у яго ў галаве, што ён перажываў
у сваём нутры гэты сляпы, з якім сёння Езус спатыкаецца, выходзячы са святыні Іерусалімскай. Там шмат было жабракоў, правда, калі шмат якісь, можа, уломных людзей, але Езус затрымліваецца каля яго. І тое, што ён спыніўся каля яго, гэта пачуў, не ўбачыў, але пачуў гэты чалавек сляпы. Сколькі словаў у свой адрас ён уже чуў, сабе выабразьце. Не ведаў, як выглядаюць гэтыя людзі, якія пра яго гавораць. Але сколькі ён уже пра сябе наслухаўся. А наслухаўся чаго? Як Евангелие гаворыць нам аб тым, вот падобныя словы ён чуў пра сябе. Яны іх азвучылі вучні Езуса, пытаючыся ў яго: «Рабі, а хто зграшыў? Ён чи яго бацькі, што ён сляпы?» У іх разуменні то было так: кожная хвароба, вот кожнае такое калецтва – это кара Бога за грэх. Вот такі вот Бог у разуменні у апостолаў быў у галаве вучняў Езуса Христа. Бог, які карае. Якби Богу прыемна з таго, што чалавек церпіць. Ні влево, ні ўправа расстрэл, правда? Прыжок на месте преступлення. Вот так. Вот за што? Езус гаворыць аб тым, што ані ён, ані бацькі ягоныя не грашылі. Мы таксама жывём у перакананні, есть некаторая часть людзей тут прысутных, што на ягонай сям'і, на ягоным дзіцяці, на ягонай нявестцы, на ягоным сыну ёсць хтось-то пракляў. Вот надо пашукаць кого-то, якую-то бабку, якого-то дзедку, там, каб адваражыў, пашаптаў, каб это пракляцце зняў, каб маё жыццё стало лепшым, каб всё направілася. Вот есть тое пачуцце такое, што хто-то что-то нам падрабіў, бо адчуваем, што з намі што-то не так. Вот углядзім на сваё жыццё і бачым, што не укладваецца, яно сыпецца, это ж праз пальцы праходзіць. І вот з такім пачуццем гэтыя апосталы глядзелі на гэтага чалавека, што можа ён і сам пра сябе так думаў, што хто-то яго пракляў. Гэты чалавек, які не бачыць. І каля яго затрымліваецца Езус. Ён яго не бачыць, але чуе тое, што Езус гаворыць. Так станоўча, спакойна, без злосці, без ненавісці, без асуджэння. Ані ён не зграшыў, ані бацькі ягоныя. Але ўсё гэта здарылася, каб на ім выявіліся Божыя справы. Якія гэта Божыя справы? Мы бачым, што гэты чалавек у Езуса нават не прасіў, каб ён яго аздаравіў. У нашым разуменні то вот Божая справа, то я папрашу у Бога, Пан Бог не дасць, я памалюся, ён не дасць. Буду так вот вымалю у Бога, адмалю у Бога, да? Вот так вот, як-то Божую справу ў сваё жыццё Пана Бога паклічу, а гэты чалавек, ён нават уже не меў сіл. Можа, калісьці там прасіў, што, правда? У галаве пракручваў, за што са мною так ёсць, да? Чаму я такім нарадзіўся? Чаму я не такі, як усе людзі? Навошта мне слухаць пра сябе вот такую рэч, да? І у гэтым усім дайшоў до таго, што ўжо я такім і астануся. Мне уже таким, вот буду так выживать, я уже так приспособлюся жить.
тут милостыню попрошу, там ну, люди дадуть жебраку, но пожалеюць мяне, правда. Кто-то, можа, піхне ногою, каб я не сядзеў под ногамі, але вот нехта ж нешта дасць, как-то прожыву. І каля яго стаіць Езус. І он добра яго знае, так як знаў гэту самарытанку. Бо ёй сказаў, што было ў цябе 5 мужэй, а гэты 6-ы любоўнік, то не твой муж. Ён добра знае, з кім размаўляе. Каб камусьці з вас запрапанавалі так спаткацца з чалавекам, альбо вот я стаў перад некаторым з мужчын, да? І сказаў: я знаю все про цябе, знаю што ў цябе ў душы, да? І хочаш, я скажу ўсім? То нашоўся бы той чалавек, который сказаў бы да или нет. Мужчыны, признайтеся. Вот подойду, так вот до кого подойду? Вот до вас подойду и скажу: вот я все про тебя знаю. И буду глядеть на тебя. И начну говорить. И в певном моменте я певный, что вы скажете стоп, бо певные речи есть у нас, что я и Бог, правда, людям-то есть такая стрефа такая, где никого мы не хотим упускать, а ты, Боже, мне поможи. Вот и Бога на это не хотим, в эту сферу упускать, как Пан Бог туди пришел. И Иисус менавіта туди трапляє. Там где нікого мы не хочем пускать, и он туди приходит. А приходит не так, как мы себе думаем, а молитвочку прочитаю, там, а тут укленчу, а тут летание, а там съезжу пилигримку, а тут по интернету послухаю какую-нибудь конференцию, вот такую побожную, а тут Библию открою, почитаю, вот так. Вот мы себе представляем, что Бог должен сделать. Мы уже Богу дали заказ, как пришли в ресторан, да, вот теперь, Боже, ты давай дейничай. А бачим, что Иисус, ну вот поводле этого человека сляпого, то як бы он повинен был сделать Иисус, як бы он его не просил оздоровить, але як бы он повинен был его оздоровить. Ну, докрануться до его, ну, по голове так его погласкать, правда. Ну, на ухо сказать тебе такое слово, твои очи, как Кашпировский, там вот, все, ты не пьешь, и все, и он не пьет. Вот как-то так, а тут Иисус робить зусім іначе, на той би і не подумав як. І він бере, плює на землю, робить со своєї слини грязь, і йому кладе не на голову, правда. Если лысый мужчина, не на лысину тебе кладе грязь, правда. Жанчына не на твою прическу кладе красивую грязь, да? Бо волосы-то можно помыть. А кладе на то место, которое ему наибольш болит. Вот коли хочешь свое житё направить, то доручи Богу то, что наибольш болит тебе. До чего тебе найтрудней признаться, с чем ты наибольш змагаешься. Ему доручи это. Туди його запроси. І це час Великого посту, бо ми менавіта до гэтага призналися, що от що-то з нами є така якась у нас у житті слепота, у якої ми ще Бога не ведаємо, але, Пане Боже, ти тут тільки, я тут як-небудь сам розберусь з этим усім. От туди Ісус на це больное место кладе гэтую грязь. Усе кругом спачуваюць яму, может быть, этому человеку незрачаму, да? Глядяць, што ён вырабляе гэты Иисус. Со стороны это выглядало, он издевается над ним. Плюнул, правда? Вот когда кто-то, я так шел по коридору у кляштары, да, у закрыстой сидела сестра Катерина, и тут так изображаю, что я плююся. И зашел, говорю, сестра, слышали? Она говорит: вы что, плевали? Вот этот плевок, когда кто-то плюется, да, то так, ну, аморальное действие, да, вот чтобы в костеле сейчас кто-то из вас плюнул, то другие поглядел бы, сказал: ты что, сдурел, что ли, в костеле плюешься?
А ён это робіць Езус у святыні. Дзе тут логіка? Ніякай логікі няма. Але гэтае слово, которое ён гаворыць, на ім справа Божия является. Вот так выглядаюць часамі справы Божии. Чаму? Бо все мы з вами, знаете, разныя. Камусьці хопіць так на словах. Так як Пётр здрадзіў пана Езуса, да, то ён яго запытаўся 3 разы, чи ты меня любіш, да? Вот этого Петру хапіла. До Езуса пришли и говорят, что там у меня дочка помирая, той отказывая. Иди до дома, твоя дочка оздоровленная. И он пошел. Вот тому человеку так хапило, такую веру имел, да? Кожный из нас мае разный узровень этой такой вот открытости на Бога. А гэты чалавек уже быў настолькі закрыты на Бога і адначасова так, шкода яго, да? Вот так вот нам хочется, каб Езус яму памог, да? Вот на ягоным месцы кожны з нас себе трошки так представіў. У жизни мы бачылі людзей сляпых, да? Хочется ему помагчы, да? І спаўчуеш яму, да? Вот Езус вот так яму вырашыў памагчы. Але і далей, што яму кажа, вот налажыў этой гразі, да, яму ў вочы. Чалавек нарадзіўся сляпы, ён не мае зрачкоў, нічога не мае, белыя вочы, правда, белыя. Вы видели таких людей? Я видел. Мне было так неприемно глядеть на яго. Вот я с каким-то страхом таким вот. Бо привык, что человек мае вочы, руки, ноги, вот как-то для тебя это все естественно, а тут ніякого естества нема. Нічога нема. Езус каже, іди ў садзалку Сілоем. То месца такое, дзе перад тым, як Габрэй уходил у святыню, каб скласці афяру пану Богу, там трэба было ему з дарогі абмыцца. І вот это такое вот ритуальное абмыцце, да? І можа яму уже не раз этому человеку хтосьці гаварыў, то вот схадзіў у садзалку Сілоем, да? По веры народу габрэйскага, там в пэўным моменце заходзіў Божий ангел, парушалася гэта вада і адбываўся цуд якогось аздараўлення. Ён, можа, уже туды не раз ганяў, так вот, хто-то яго, можа, вадзіў і нічога. А цяпер Езус кажа яму, ідзі. Там кавалак дарогі, там не 50 метраў, не 100 метраў. Там пару добрых километров надо пройти. Есть такой кавалок дороги, где вот идешь, если оступишься, звалишься, и минимум, то покалечишься. И вот праз эту кавалок дороги мусишь дойти до этой садзалки Сілою. Там себе эту болото, слюну с пяском обмыть вочы. Туды яго Езус посылае. И она носит такое символичное название «посланный». Да? Не можешь быть посланным, коли ты не примешь слово того, кто тебя туда накіроўвае. Вот уже бачым першы этап у жыцці этого человека сляпого, что он принял от Езуса ягонае слово, пачаў им жить. И коли кожны з нас как-то так вот у свое жыццё прымае пана Бога, то заўважае, что уже не думая по-своему, как я хочу. Только так где-то себе внутри говорим, а як ты, Боже, хочешь, каб я зрабіў? То есть такі пачатак, калі чалавек размаўляе, пачынае жыць Божым словам. Во всем гэтым, что мы заўважаем у гэтым человеку, который ідзе з гразью у вачах, да? Но сам то ён уже туды не дойдзе. Або будзе ісці, спатыкацца, біцца об какие-то стены, там можа валяцца по дорозе, бо то нічога ён не бачыць. Вы сабе закрыйце вочы,
Зайдите у темный коридор, не у прямый, а такие, которые с поворотами. Тут поворот, там поворот, вы об их не ведаете. И вам скажут, идите, что вы пойдете. Будешь стоять на месте, будешь бояться, что себе лоб побьешь, шишки набьешь. Вот, а на что? Я тут побуду, да, вот так. А гэты человек ідзе в эту садзалку. Мог бы тут на месяц попросить у кого-то воды, да, вот, ну, то неужели ж там ему слепому воды не подадут. Тот над им поиздевался, в глаза ему плюнул, болото наробил. Ну, дайте люди добрые воды в очи обмыть, как не хочу, как надо мной издевались, да. Вот так могло бы это выглядать. А он покорно ідзе в эту садзалку сіловую. В адносінах з Богом без покоры нічога у нас в житті, брати і сестри, не буде. Нічога. Это кажу так, вы будете говорить, ну ты там так, сёнс, ты так говоришь, да, вот у тебя такая профессия. Ну, это буду говорить лично, я скажу, там, насколько могу, да, вот вы разумеете. Перед тем, как мне робили операцию, мне надо было быть голым полностью, да. Не перед мамой, не перед братом, не перед татой, не перед родными, перед чужими людьми. Полностью раздетым. Когда я это не зроблю, операции не будет. Вот такой стан духовный у этого человека был, что он был зусім открытый перед Христом и ему послухмяный. Настолько ему доверял, что то, что Иисус сказал ему, то он и зробил. Далее мы бачим, что отзысковывая он свой взрок, и потом начинается что? Это он, это не он, это ему Бог зробил. Вот наши життєві чоловічі справи начинаются. Да? Вот. А был он такой, а теперь пошел и в костел ходить, и наверное, а был такой, а может, это не он был, а может, и он и брат был пьяница, а теперь не пьет. Вот что-то подобное такое, то, что чем говорится Евангелие, про этого человека говорили, и у нашем житті это так само присутное. А з тим спотикалася, а з тим жила, а повінчалася і живе з гэтым і ў касцёл ходзіць. А была такая грешница, тое, там, а теперь нет, теперь что с ней случилось, да, вот. Не знаю, что случилось. Яна знае лично, чый ён. И вельмі часто не наша справа, браты и сестры, умешиваться в жизнь других людей, коли мы бачим, что яны так при Богу. Не наша справа. Только застаецца нам Богу за их подяковать, что вот кто-то навертается. Сегодня так само Евангелие об гэтым. Чому яшчэ нас сённяшняе Евангелие вучыць? Калі ты вот просишь у Бога, да, вот что-то, каб ён тебе зрабіў, да? То будь готовы на то, что он зробіць, але ты во всем этом, так як гэты человек, которому Пан Иисус открыл очи. Что с ним случилось? Он никому не нужен, был слепой, то был нужен как бы так вот. Кто-то его там пожалеет, кто-то там его там так посочувствует, кто-то его осудит, грешник в грехах народился, а тут теперь вообще никому не нужен. Все его как-то боятся, странятся. Батьки говорят, не знаю, это наш сын, але пытайтесь у его. Фарисеи, то так вот что-то за он таки, он там грешник вот, и так далее. І во всім гэтым пытанні, пад якое нас як бы Езус, сённяшні Євангеліє, ён нас падводзіць аб тым, чи Езус Христос ёсць, чи ты хочаш, каб ён быў твоим святлом. Бо он об этом говорит, что ты хочешь быть як бы променями яго святла. Першае чытанне, то менавіта вот аб тым выбранню, што Давіда
прарок Натан выбраў, бо Бог бачыць ягонае сэрца. Занадта ён так па параўнанню са сваімі братамі не меў ён там шансу быць выбраным, але Бог яго выбраў. От і мы таксама, калі прыходзім у святыню, калі перажываем час Вялікага посту, будзьме уважлівымі, вражлівымі на тое, што Бог можа нас да чагосьці таксама выбраць. Або па 3, па 5 гадах чалавек вяртаецца ў святыню, прыходзіць у касцёл і пачынае маліцца, прыходзіць да споведзі і так далей. Штосьці для сябе зразумеў нарэшце рэшту. Вот гэта дзеянне Божага святла. В духу Евангелия сегодня так вас запрашаю до того, как где-то признаться до той сляпоты, на якую Пан Иисус так положить эту грязь, правда? Как прозревшими имели эту радость сузирать Его воскреслого подчас урачыстасцяў великаноцных, калі пачуем Христос з мёртвых паўстаў. Чтобы ён, мы так, наше сэрца прамяніліся тым падчас этого Великого посту, тым Божым святлом, якім сёння Езус гаворыць в Евангелии. Амен. Веру в единого Бога, Айца Всемогутного, Створитель неба и земли, усяго бачнага і небачнага, і ў адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінаасобнага Айцо, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зайшоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Девы Марыі і стаўся чалавекам, укрыжаваны за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на 3-й дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвалі судзіць жывых і памерлых, і яго владарству не будзе канца. Веру Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру в адзін святы каталіцкі і апостальскі касцёл, вызнаю адзіны хрост, адпушчэнне грахоў, і чакаю воскрешэння памерлых, жыцця вечнага в будучым свеце. Амен. Богу Отцу Небесному, коли свет спастав свого Сына Ісуса Христа, святло этого свету, доручаємо наші супольні молитви і просьби. Молимся за святый касцёл, каб ён указваў людзям шлях да Бога, Стварыцеля і Пана усяго стварэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за спаведнікоў, каб яны з любоўю настаўлялі грэшнікаў і вялі іх да крыніцы ласкі і жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за тых, хто кіруе дзяржавамі, каб яны дапамагалі ўсім занядбаным і пакрыўджаным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія знаходзяцца ў палоне дрэнных звычак, каб з дапамогай Божай ласкі яны атрымалі моц, патрэбную для адновы свайго жыцця. Цябе просім. Выслухай нас, Пане.
Молімся аб ласцы добрай споведзі для тых, хто ўдзельнічае ў великапостных рэкалекцыях. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб здароўі, Божым благаслаўленні апецы Маці Божай для Паўла, Рэгіны, Паўла і Ванды. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб здароўі для Тацяны і аб усіх патрэбных ласках. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб здароўі і патрэбных ласках апецы Маці Божай для Ані. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, удзельнікаў гэтай эўхарыстычнай ахвяры, каб аднаўленне абяцанняў Хросту у Вялікую суботу зрабілі нашае хрысціянскае жыццё больш сталым і адказным. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Выслухай нас, Пане, праз Христа, Пана нашага. Амен. Молитеся, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Всемогутный. На прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Боже милосердный, мы с радостью приносим Тебе дары на ахвяру, якое нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой належной пошаной складать яе за збавление всего свету. Праз Христа, Пана нашего. Паван с вами. И с Духом Твоим. Угору серцеве. Узносим и до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане, святы Ойча, всемагутны вечны Божа, праз Христа, Пана нашага. Ён святло, якое прыйшло на свет, каб кожны, хто верыць у Яго, не хадзіў у цемры, але меў святло жыцця. Праз сакрамент святого Хресту
и Он вызволяет нас с темры греху, как мы были детьми светла. Тому небо и земля спевают Тебе новую песнь хвалы, и мы с усими хорами анёлов Тебе прославляем, разом с ими ускликаючи. Святий, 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 Пан Бог всемогутний, небо і земля, Твоя хвалитаю, Осанна вишня, благословенный тот, кто приходит в имя Пана. Осанна вишня. Справді, Боже, Ти святий, і справедливо хвалить Тебе усе Твоє створення. Бо про Сина Твоего, Пана нашего Єсуса Христа, дійсною моцею Духа Святого, Ти усе оживляєш і освячаєш, і неспинно збираєш народ свой, как до сходу сонця і до заходу, складав імені Твоєму чистую ахвяру. Тому в єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес і спаслав на апостолов Духа Святого, праз Христа покорно молим Тебе, всемогутний Боже. Освяти моцею Духа Твоего гэтые дары, якія мы принесли Тебе на ахвяру, каб сталіся яны целом і крывёю Сына Твоего, нашего Пана Єсуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословил, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Podobnym czynem po wieczery wziął kielich, znów Tobie podziaku składający, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння граху. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Обещаем смерть Твою, Твое воскресение, и чекаем Твоего славы. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сина,
а таксама яго цудоўнае воскресенне неба ў шэсце. І, чакаючы яго другога прыйсця, з падзякаю складаем табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім на дар твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой ты пажадаў быць міласціўленым. Дазволь, каб мы умоцныя целам і крывёю твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе. Няхай Ён сам учыніць нас вечным дарам для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш з найсвяцейшай Паннай, Богородицей Маріяй, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святым Юзефом, оборонцем Костела, святым Яном, Хрестителем, святым Казимиром и всеми святыми, про заступництво яких мы спадзяёмся на Твою нястомную дапамогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэта ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўленне. Будь ласкавы умацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі са слугой Тваім папам нашым Львом, біскупам нашым Юзефам, з усімі біскупамі, усім духавенствам і ўсім народам Табою адкупленым. Будь міласцівым да просьбаў гэтай сям'і, якая па Твоей волі стаіць перад Табою. Добрый Ойче, ласкава з'яднай з сабою усіх рассеяных па свеце дзяцей Тваіх, нашых памерлых братоў і сясцёр і ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, міласціва прымі ў владарства Тваё, дзе і мы спадзяёмся быць, каб разам з імі заўсёды радавацца Тваёй хвале. Праз Христа, Пана нашага, праз якога адорваеш свет усялякімі дабротамі. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа, Ойче всемагутны, у єдності Духа Святого, уся пашана і хвала праз усе веки вечныя. Аминь. Каб мы разумели тое, што быць пакорным чалавекам, нема нічога в этом стыднага, только покорный Богу милый, молимся разом словами молитвы Панской. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як в небе так, на землі. Хлеба нашего, что темного, дай нам сегодня, и отпусти нам обиды наши, як и мы отпускаем и виноваты наши. И не вводь нас в спокойствие, а избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас до всього злого. Дай ласкаво супокой у дні нашої. Допоможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху и захаваныя ад усялякага неспакою. Чакалі исполнения счастливой надеи и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. И моц, и хвала навек.
Пан Єзу Христе, раз Твою смерть на крыжы Бог Отец Небесный пояднаў сусвет с собою. Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодна с Твоей волей, одарить его с упокоем и едностью, які живеш, владариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Передайте ближнему знак супокою. Wszystkim. Гэта Христос, браны Божий, гэта той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленные, покликанные на вечеру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўленая душа моя.
Молімся. Божа, Ты асвятляеш кожнага чалавека, які на гэты свет прыходзіць. Асвятлі нашы душы зяннем Тваёй ласкі, каб думкі нашы былі згодныя з Тваёй воляй, і каб мы шчырым сэрцам Цябе любілі. Праз Христа, Пана нашага. Паслухайце, калі ласка, парафіяльныя аб'явы. Трывае вялікі пост, можна сказаць, ужо за палову гэты час пераваліў. Захвочваем прыкласці шчырыя намаганні, каб як мага глыбей, прыгажэй перажыць тыя дні, якія засталіся. Вельмі просім не адкладваць удзел у сакраменце паяднання на апошні тыдзень перад Пасхай. Мы з братамі спавядаем кожны дзень перад святой імшой. Будуць яшчэ адмысловыя моманты, дзе асаблівым чынам будзем спавядаць з вялікімі сіламі і падчас рэкалекцыі, і яшчэ таксама у пятніцу 27 сакавіка пасля вячэрняй імшы. Вельмі захвочваем не адкладваць. Таксама запрашаем удзельнічаць у велікапостных набажэнствах. Расклад можна пабачыць на дошцы аб'яваў і на сайце парафіі. Сёння увечары, яшчэ у праграме сённяшняга дня у нас ёсць канцэрт у 19:10. Да нас завітае камерны хор з мінскай філармоніі. Вось выканае творы класічных кампазітараў, рэлігійныя творы Вівальдзі, Галуса, Палестрыны і іншых. Сардэчна запрашаем. На гэтым тыдні нас чакае абавязковая ўрачыстасць, вельмі прыгожая ўрачыстасць святога Юзафа, абранніка Найсвяцейшай Панны Марыі. Абавязковае – гэта значыць, што вернікі маюць абавязак удзелу ў святой імшы, падобна як у нядзелю, а таксама павінны ўстрымацца ад выканання неабавязковай працы. Расклад святых імшаў у нашым касцёле ў гэты дзень наступны у 6:45, 8:00 і ў 18:00. Святая імша ў нас будзе, але прыгадаем, што ў гэты дзень у суседняй парафіі, парафіі святога Юзафа, адпуст, і таму сардэчна запрашаем пайсці ў той касцёл, каб наведаць, падтрымаць нашых суседзяў. Там святыя імшы будуць у 10:00 і 18:00. А ў пятніцу 20 сакавіка у нашай парафіі распачнуцца велікапосныя рэкалекцыі, якія будуць на працягу 3 дзён, пятніца, субота, нядзеля. Правядзе іх айцец Ануфрый Ольховік з ордэна Паўлінаў, які служыць у Пінску актуальна. Расклад рэкалекцыі можна знайсці на дошцы аб'яваў на нашым сайце і ў групе Вайберы, таксама закіну. Варта запланаваць час, каб плённа паўдзельнічаць у кожным дні рэкалекцыі. Прыгадаем, што ў нашай парафіі ёсць магчымасць далучыцца да ініцыятывы велікапоснай міласціны. Ёсць такая скрынка пры выхадзе з касцёла, туды можна якія-небудзь не псуючыяся прадукты харчавання скласці, а таксама сродкі асабістай гігіены. Валанцёры парафіяльна Карытас перададуць гэта патрабуючым людзям і ў маладзечанскі дом-інтэрнат. Шчыры дзякую усім, хто ўжо далучыўся да гэтай ініцыятывы. Таксама прыгадаем пра невялічкую скарбоначку, якая прызначана на кветкі да дэкарацыі гробу Пана на Пасху. Таму, калі хто чым можа падтрымаць, таксама за гэта вельмі удзячныя. У наступную нядзелю, 22 сакавіка, сёстры назарытанкі з Івянца зладзяць пры нашым касцёле невялічкі кірмаш, на якім прадставяць прыгожыя уласнаручна зробленыя вырабы. Захвочваем не праходзіць міма. Таксама ўжо паціхоньку збліжаецца таксама пальмовая нядзеля. Калі хто ведае, дзе знайсці вербы, і можа трошку нарэзаць, прынесці, калі ласка, можна гэта зрабіць, прынесці, напрыклад, у краму. Вось будзем вельмі удзячныя, будзем паціхоньку з рознымі парафіяльнымі групамі ўжо іх рыхтаваць на гэтую ўрачыстасць. Таксама ў нашай парафіяльнай краме ёсць новыя экземпляры святога Пісання. На гэтым тыдні прывезлі, калі хто шукае сабе Біблію, можна паглядзець, што ў нас ёсць. Ёсць таксама Біблія для дзетак, біблейскія размалёўкі, духоўная літаратура, часопісы, капуцынскі бальзам і кава і многае іншае. Шчыры дзякуй вам за прысутнасць, за супольную малітву, за кожную дапамогу на карысць касцёла, кляштара.
Асаблівая падзяка тым, хто на мінулым тыдні ў касцёле прыбіраў. За кожнае дабро няхай узнагародзіць вас пан Езус і святы наш айцец Францішак. Пан з вами. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в супокое Христове. Дякуем Пану. Святий Архангеле Михайле, бережи нас у змаганні, супроть спокусам и пасток злого духа, будь нам обороной. Князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які на згубу душу снують по світі. Аминь.